Як мы ведаем, Масква памылілася са сваімі 4 групамі украінцаў: прамаскоўскія, нейтральныя, праўкраінскія, але гнуткія і бескампрамісныя праўкраінцы. Калі іх класіфікацыя украінцаў памылковая, дык што ж на самай справе адбываецца ў грамадстве Украіны? Сёння мы паглядзім на 5 тыпаў украінцаў, падзеленых па палітычнай ідэнтычнасці. Мяне завуць Святлана Пятакова, я беларуска-украінская даследчыца і пісьменніца. Я працую з посткаланіялізмам, мовай, ідэнтычнасцю, і мае асноўныя тэмы гэта дэкаланізацыя Беларусі і Украіны. Беларускамоўнае відэа амаль не атрымліваюць алгарытмічнай падтрымкі, а рэклама праз Google фактычна не працуе, таму што беларуская мова не падтрымліваецца ў сістэме таргетынгу. Таму, калі вам важна, каб існавалі беларускамоўныя відэа, я вас прашу, паставьте падабайку, подпишитеся на канал, напишите мне каментар і падзяліцеся гэтым відэа. Гэта не проста падтрымка канала альбо мяне, гэта падтрымка беларускай мовы у Ютубе, у інтэрнэце, і гэта камунікацыя тэхналагічным кампаніям, што мы існуем. Hello. Цяпер да мадэлі украінскага грамадства. Каб апісаць украінскае грамадства сёння, я будавала сегментацыю, якая аснована на крытэрыях вось такіх: лаяльнасць да Украіны, гатоўнасць дзейнічаць і гнуткасць перакананняў. Такім чынам у мяне атрымалася 5 груп. Першае — актыўныя патрыёты. Гэта людзі, якія з'яўляюцца ядром актыўнай грамадзянскай нацыянальнай пазіцыі. Гэта людзі з высокай лаяльнасцю да Украіны, з высокай дзейнасцю і сярэдняй гнуткасцю. У іх вельмі моцная украінская ідэнтычнасць. Яны давяраюць самой ідэі дзяржавы. Галоўнае для них дзеянне: валанцёрства, данаты, інфармацыйная абарона, вайсковая падтрымка альбо пасрэдная дзейнасць у войску. Многія з гэтых людзей пасля 2014 і асабліва пасля 2022 гадоў перайшлі на украінскую мову. Іх мысленне вельмі простае і вельмі цяжкае адначасова. Украіна — гэта праект, які трэба абараняць дзеяннем, а не толькі словам. Гэтыя людзі не ідэолагі, яны практыкі. У іх супадае ўсё: ідэалагічная пазіцыя і дзеянне. Наступная група — гэта пасіўныя патрыёты. У іх мы бачым высокую лаяльнасць да Украіны таксама, але яны не актыўныя, і у іх ёсць высокая гнуткасць. Яны адчуваюць сябе украінцамі, падтрымліваюць незалежнасць краіны, але яны не ідуць у актыўную палітыку ці нейкую актыўнасць. Таму што гэтыя людзі, у якіх фокус — гэта сям'я, праца, выжыванне. І вельмі часта мы бачым недавер да палітыкі ў цэлым у такой групы насельніцтва. Яны могуць быць вельмі эмацыйныя, што датычыцца да Украіны, да патрыятызму, але іх паводзіны не вельмі гэта паказваюць. Трэцяя група, калі гаварыць так навукова, гэта прагматычныя двайныя ідэнтычнасці. А калі па-простаму гаварыць, гэта людзі і вашым, і нашым. Гэтыя людзі знаходзяцца ў такім троху шызоідным стане паміж украінскай, постсавецкай, савецкай і маскоўскай ідэалогіямі. Іх трошкі ўсё змешана, перамешана, такая каша ў галаве. І яны так свабодна перамяшчаюцца паміж ідэалогіямі, і няма ў іх жорсткай лаяльнасці. Пасля 2022 года многія з іх ўсё ж такі зрушыліся ў бок Украіны, але іх мысленне засталося прагматычным і зноў-такі змешаным, перамешаным з маскоўскімі лозунгамі і слоганамі і з савецкім такім застарэлым ватным мысленнем. Гэтыя людзі не прамаскоўскія ў прамым сэнсе, таму што яны наогул лагічна не падыходзяць да свайго жыцця, і яны з'яўляюцца носьбітамі савецкай і маскоўскай ідэалогіі, але яны гэта не памячаюць за сабой, а проста жывуць і вось атруту гэтую носяць у сабе і выпускаюць яе ў грамадства, на жаль. Наступная, 4-я група — гэта апалітычныя выжывальнікі. Калі гаварыць навукова, я іх называю непрычомышамі. Тое, што адбываецца, яны ні пры чым, яны маленькія людзі, у іх нізкая палітычная уцягнутасць, калі яна наогул ёсць, і вельмі высокая гнуткасць. Хто скажа, куды ісці, туды яны і пацягнуцца. Яны ніколі не хочуць быць у ідэалагічных канфліктах наогул. Вельмі часта яны цынічныя да любой улады і проста ненавідзяць палітыкаў. У поўнай меры зачыняюцца ў сваіх кватэрах і жывуць ва ўнутранай іміграцыі, і ім так камфортна. Мне добра, у мяне ўсё окей, і гэта ўсё, што для мяне важна. Гэта іх жыццёвая філасофія. І наша любімая 5-я група — гэта альбо адкрыта, альбо скрытна прамаскоўскія арыентаваныя меншасці. У народзе мы іх называем ждуны
альбо Homo Sovieticus. Це люди, які живуть з вати у голові, у іх ёсць чоткая савецкая ностальгія, на іх вельмі проста ўплываць медыйнымі такімі прымітыўнымі наратывамі. Яны любяць старыя сацыяльныя сеткі, не маюць ніякага разумення, як перавяраць інфармацыю. Яны глядзяць, напрыклад, на пасты, зробленыя штучным інтэлектам, і яны не разумеюць, што гэта не сапраўдны пост. Таксама яны вельмі часта знаходзяцца пад уплывам рэлігійных і такіх прымітыўных папулісцкіх ідэалогій ад палітыкаў, напрыклад. Яны таксама змяніліся пасля анексіі Крыма і пасля паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. І змяніліся яны тым, што яны сталі менш публічна бачны. Яны сталі прыхоўваць свае меркаванні. Конечно, тут трэба абавязкова сказаць, што багата з іх абсалютна пасіўныя людзі, якія толькі могуць за пустым аккаунтам пакрычаць у інтэрнэце, але ёсць частка іх, якія з'яўляюцца адкрытымі зраднікамі, агентамі, якія працуюць на Маскву і накіроўваюць зброю на звычайных людзей ва ўкраіне. Гэта вельмі небяспечна звычайна. Зараз давайте паговорым пра памылкі карыстання такой класіфікацыі. Гэта нефіксаваная класіфікацыя людзей. Гэтыя групы могуць змяняцца. Яны мабільныя, таму што зараз ідзе вайна, і людзі могуць перамяшацца з адной у другую групу. Вельмі добрая тэндэнцыя, што украінская ідэнтычнасць пасля вайны ўсё ж такі рэзка кансалідавалася. Па-другое, ўсё ж такі большасць людзей, яны практычныя. І яны мяняюцца ў залежнасці ад таго, як мяняецца іх рэальнасць. Цяпер вельмі важны пласт, як з гэтымі групамі ўзаемадзейнічаць. Калі мы глядзім на актыўных украінцаў, то гэта людзі, якія ўжо максімальна даюць усё, што могуць у краіне. Ім трэба даваць задачы, і яны яе будуць з радасцю рабіць. Каб украінскае грамадства наогул было больш актыўным, трэба працаваць менавіта з неактыўнымі і прамаскоўскімі групамі. Пасіўнымі патрыётамі трэба не ціснуць. Яны ціску не выносяць. Ім патрэбна перавераная, даверная інфармацыя і простыя спосабы ўключэння. Частку працы трэба рабіць нам. Мы іх напраўляем, кажам, вось зрабіце данат, зрабіце вось такое дзеянне, яно маленькае, яно простае. Прагматыкамі трэба разумець, што ім баліць толькі рэальнасць. Такія рэчы, як эканоміка, бяспека, нейкія канкрэтныя вынікі дзеянняў, а не ідэалогія і абстрактная філасофія. Да іх, калі размаўляеш, трэба бачыць, што баліць у чалавека, і даводзіць, вось калі у нас будзе праўкраінская, праеўрапейская дзяржава, у нас будзе лепей тое і тое, і гаворыце пра іх боль. На жаль, апалітычныя людзі могуць прачнуцца толькі праз крызіс, праз трагедыю, праз экзістэнцыяльны нейкі момант. Сама яны рэагуюць на нейкія практычныя патрэбы. Таму вось, пакуль не дачакаешся, што ім па галаве дасць дрон, часцей за ўсё нічога не будзе. Ну і звычайна, што пра маскоўскіх людзей трэба перавяраць, трэба фільтраваць. І калі яны з'яўляюцца актыўнымі ворагамі Украіны, то, звычайна, гэтым займаюцца адпаведныя інстанцыі. Тут ёсць такая праблема паліткарэктнасці і культуры cancel, дзе мы там проста блакуем гэтых людзей прамаскоўскіх, і потым у нас з'яўляюцца сляпыя зоны, тому што мы проста не ведаем, хто з людзей кім з'яўляецца. І тады мы не разумеем грамадства ўжо, і нам здаецца, што ўсё добра, і ўсе людзі праўкраінскія. І вось з гэтай сляпой зоны можа выскачыць пачвара, якая будзе рабіць шкоду краіне. Таму, калі людзі выказваюць свае прасавецкія, прамаскоўскія думкі, гэта трэба фіксаваць і разумець, хто гэты чалавек. І не трэба другога, трэцяга шансу. І гэтыя думкі ёсць, трэба гэтаму верыць. Калі вам цікавыя такія разборы, паставце, калі ласка, падабайку, падпішыцеся на канал, напішыце каментар і падзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Убачымся ў наступны раз.